Першая жанчына, якая ў дзяржаве піша творы для тэатра, это сапраўды, яна была першая драматургіня у вялікім княстве літоўскім, вучоныя медведзі з павадарамі, якія палохаючы гасцей нават падносілі ім там споды з нейкімі стравамі. Ён не хацеў вучыцца чытаць. І тады сама Францыска Урсуля прыдумала што? Мішэні рабілі з літар. Страляць ён любіў, чытаць не хацеў. І вот гувернёр гэтай настаўнік гэтай мішэні развесіць, і гэтай палец, а настаўнік крычыць, гэта А, гэта Б там. І вот так вот ён навучыўся чытаць. Францыска Урсуля Радзівіл паходзіла з роду старажытнага, знакамітага літвінскага роду вішкнязёў вішневецкіх. Тут яна са сваім мужам. Гэта партрэтная ілюстрацыя сучаснага мастака Павла Татарнікава. Вот так ён іх убачыў, але для Павла ўласціва вельмі ўважлівае вывучэнне такіх вот прыжыццёвых партрэтаў сваіх герояў. Мы потым убачым іншыя выявы Францыскі Урсулі. Вот так вот і на фоне Нясвіжа, сталіцы Радзівілаўскай, мы тут іх бачым. Значыць, гэты род вішневецкіх не толькі быў знакаміты, ён нават даў вялікага князя і караля Міхала Вішневецкага вот, у 17 стагоддзі. Это быў папярэднік Яна Сабескага. Правда, ён быў манархам сяго 4 гады, памёр 33 гады, але, безумоўна, памяць вот пра тое, што прадстаўнік іх рода быў каралём, жыла сярод вішневецкіх. Ну і нарадзілася Францыска Урсуля у старым Чартарыйску. Гэта валынскае ваяводства. Тады, калі яна нарадзілася, гэта было польскае каралеўства. Ну, это часы Рэчы Паспаліты ўжо, да, якая складалася з вялікага княства і польскае каралеўства, як мы памятаем, пасля Люблінскай уніі. Ну ну, в 1705 годзе, вот калі ўжо быць так дакладным, яна нарадзілася, выдатную адукацыю хатнюю атрымала, ведала некалькі еўрапейскіх моў, сусветную літаратуру, яшчэ ў дзяцінстве пісала вершы, і ўвогуле у доме ў Вішневецкіх, у іх такі быў старасвецкі, ну невялікі, не параўнаць з Нясвіжскім, але быў замак таксама ў старым Чартарыйску. Вось там панавала такая творчая атмасфера. Бацька быў літаратарам, пісаў такія духоўныя трактаты і рэлігійныя песні, і капэла была ў іх пры двары, а дзядзька яе стварыў прыдворны тэатр, пісаў для яго п'есы. Ну вот. Вот такую вот адукацыю атрымала і ў такой атмасферы атрымала Францыска Урсуля. Даволі позна яна выйшла ў разуменні таго часу замуж, у 20 гадоў. І мужам яе стаў Міхал Казімір Радзівіл, вот, Смянускую Рыбанька. Чаму Рыбанька? Ён так звяртаўся да ўсіх, хто яму быў блізкі, там дарагі. Рыбанька, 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 і ўвогуле сам кароль нават называў яго рыбанька, ну, а ён так называў, безумоўна, сваю жонку Францыску Урсулю рыбанькай. Ён быў найбагацейшым магнатам тады ў Рэчы Паспалітай, кіраўніком, галавой роду Радзівілаў і займаў высокія пасады. У Вільні быў ваяводам віленскім, потым вялікім гетманам. Вот літоўскім, хоць ніякіх асабліва перамог не здабыў на гэтай пасадзе. Вось. Ну і але часта быў у Вільні, што змусала Францыску Урсулю кіраваць і замкам, і нават абараняць Нясвіж ад наездаў расійскіх войск у 1730 годзе, калі Рэч Паспалітая ўсё больш рабілася такім прахадным дваром для Расіі, для расійскіх войскаў. Гэта было пасля паўночнай вайны, у якой наш манарх Август II быў саюзнікам Петра I, але за гэты саюз Пётр I там і Сафійскі сабор узарваў і дамогся таго, што
войска Речы Паспалітай складалася ўсяго з 24 тысяч 18 у польскай кароне і 6 вялікім княстве літоўскім. Калі 350 тысяч было маскоўскае войска, карацей, тады ўжо Рэч Паспалітая ўсё больш ператваралася ў такі пратэктарат па сутнасці Расіі, і вот яны тут маглі сябе паводзіць як гаспадары, але ў 1730-х годах Францыска Урсуля неяк дамаўлялася з імі, не дазваляла там рабываць не свіз. Цяпер давайце, што Францыска Урсуля прачнулася пасля вяселля, пасля гэтага шматлюднага вяселля ў нясвіцкім замку, вот ёй 20 гадоў, вот, і на ў сваёй спачувальні, недзе там за вокнамі пяюць дразды, там, вот, гэтак сама, як у парку, там, старым парку ў Чартарыску, і на згадвае вот гэтыя вот эпізоды вяселля, як эта вялікая кавалькада, па-першае, прыехала з Чартарыска ў Нясвіц, як яны ехалі каля гэтага касцёла славутага Нясвіцка, пабудаванага Янам Марыем Бернардоні, які ацалеў да нашых дзён. Гэта першы быў у Рэчы Паспалітай, увогуле ва ўсходняй Еўропе помнік эпохі барока. Ён мог сказаць: ведаеш, рыбанька, вот такі храм ёсць толькі ў Рыме, это храм Ільджэзу, і наш вот дойлід Радзівілаўскі пабудаваў такі храм, і тут у нас у Нясвіжы. Ну, потым іх сустрэлі ў замку, вось, сустрэлі ў замку, па параднай лесвіцы муж яе правёў у велізарную банкетную залу, дзе чакалі ўжо іх некалькі сотняў гасцей, і самы знакаміты з іх сказаў: «Пані гаспадару, загадай вяселля пачынаць, ды каб у тваім доме нікому ліха не знаці». Ну і тут можна ўявіць эту застоліцу, дзе былі там десяткі страў, калі не сотні, некалькі дзён яны мяняліся, там і запечаныя гэтыя стаялі віпручкі, і залацістыя гускі, там і вежы бліноў, і гэтыя шчупакі фаршыраваныя. Муж прыставіў да яе аднаго з кухараў, які прымушаў яе пакаштаваць кожную страву, што было, канешне, немагчыма. Ну, вот, але, ну, некаторыя яна проста мусіла пакаштаваць, напрыклад, мяса глушца, і кухар кажа: «Ты ведаеш, вот у нас кажуць, жывіся глушцом, будзеш мудрыцом». Ну, ёй і без гэтага глушца хапала розуму. І іх, апроч усіх гэтых гасцей, прыйшлі павіншаваць, і уявіце сабе, вучоныя медведзі з павадарамі, якія, палохаючы гасцей, нават падносілі ім там споды з нейкімі стравамі. І князь прасептаў, што гэта выхаванцы Смаргонскай акадэміі, ну, пра якую яна яшчэ не чула, але, ну, захацела потым даведацца неўзабаве. Ну і вот яна ва ўладзе ўсіх гэтых успамінаў, вот як мы ўяўляем, і тут заходзіць князь. Князь Рыбанька і кажа жонцы: «Рыбанька, пойдзем глядзець замак, гаспадыня якога ты цяпер будзеш». Ну і вот яны ідуць па замку, і гэта экскурсія пачынаецца з такой карцінны галерэі, фамільнай. Там, канешне, яны бачаць і партрэт Юрія Радзівіла, які праславіўся ў бітве пад Оршай, які пасля Канстанціна Астроўскага быў вялікім гетманам. Вось, там яны бачаць вот это Богуслава Радзівіла, мускіцёра і сябра каралёў, які аб'ехаў усю Европу, і бачаць Мікалая Радзівіла, прозванага сіроткай, які перабудаваў Нясвіц. Пра ўсё гэта і расказвае муж малады. Вот, ён кажа, што цяпер Нясвіц у нас адзін з найпрыгажэйскіх гарадоў у гэтым кутку Европы. І яшчэ ён расказаў, што
А сиротка вельмі любіў маскарады. Па некалькі разоў на год наладжваў маскарады, нягледзячы на тое, што ён быў такім прававерным католікам. Вот, і тады сотні несвіжан і гасцей ягоных перапраналіся ў старажытных грэцкіх альбо рымскіх багоў, герояў, альбо туркаў там, ці жыхароў далёкіх афрыканскіх краін, такія чарнаскурыя хадзілі там такія ўдзельнікі маскарадаў. І птушкі там былі, і зверы, дзякуючы сваім касцюмам. І можна сабе ўявіць, як у Францыскі Урсулі вот, загарэліся вочы, таму што яна вельмі любіла тэатр. Вот. А гэтыя маскарады вот, ёй нагадалі пра тэатр, які быў у дзядзькі, у маёнтку там, на Валыні. І я думаю, што ў яе вот, з юных гадоў жыла вот эта вот мара, жыла мара, мара стварыць свой тэатр. Ну і калі яны падышлі да партрэта Барбары Радзівіл, вот, і калі гаварылі пра гэта несчаснае каханне Барбары і Жыгімонта Аўгуста, такое кароткае, імклівае, напэўна муж сказаў ёй і пра гэту гісторыю чорнай пані, якая можа з'яўляцца там нясвіжкім парку, параіў ёй не гуляць позна, та? Ну вы памятаеце, калі Жыгімонт Аўгуст папрасіў галоўнага чарнакніжніка пана Твардоўскага выклікаць дух, вот. Барбары, ён яе паклікаў, люстэрка разбілася, і вот з таго часу нібыта та чорная панна блукае па наваколлі нясвіжскага замка. Так што вот гэта вот таксама, напэўна, яны гаварылі і Францыска Урсуля магла ў мужа запытаць, чаму ўсё-ткі мала партрэтаў жаночых у гэтай галерэі. А ён ёй мог сказаць, што я загадаю, заўтра пачне наш мастак прыдворны маляваць твой партрэт. Ну а яна напэўна магла сказаць, што трэба заслужыць партрэт. Вот. Ну і потым яны прыйшлі ў бібліятэку, дзе Францыска Урсуля адразу ўбачыла творы сваіх улюбёных Мальера і Вальтэра, яна валодала французскай мовай сярод іншых, вот, еўрапейскіх. Ужо там іх паклікалі на пачёстку. Вось такі ўжо пасля вясельны, але яшчэ ўрачысты такі абед. Вот, яна ўбачыла на адным з партрэтаў, там на заднім плане зноў медзведзі мільганулі на фоне нейкага Радзівіла. Вот яна згадала эту Смаргонскую акадэмію. Ну і муж паабяцаў яе звазіць у Смаргонскую акадэмію, куды не неўзабаве і накіраваліся. Ну, напэўна, хтосьці з вас ведае, што это за Смаргонская акадэмія, што это за навучальная ўстанова, яе стварылі продкі князя Міхала Казіміра Рыбанькі. Як гэта дзейнічала Смаргонская акадэмія? Ну, лавілі маладых медзведзяў, вось, і потам яны рабіліся гэтымі студэнтамі акадэміі, як іх там навучалі. Такую рабілі клетку вялікую, хаціну такую, а падлога была жалезная, а пад падлогай была печ. Ну і вот медзведзям там на заднія лапы абувалі чаравікі, там з лазы ці з вяровак, распальвалі агонь, ён усё мацней нагрываў гэта дно, і у пярэднія лапы прыпікала, медзведзі станавіліся на заднія, пачыналі пераступаць, танчыць лапы на лапу пераступалі, ну а настаўнік, прафесар гэтай акадэміі Смаргонскай біў у бубен альбо граў на скрыпцы, там, на дудцы. І вот такія заняткі доўжыліся месяцамі, гэта ўсё там паказвалі, расказвалі францысцы Урсулі. Вот. Ну, а потым ужо, ну, лічылі, што яны ўжо гатовыя выпускнікі. Вот. Іх ўжо выпускалі, і яны ўжо не чакалі, пакуль там прыпячеў пяты. Як толькі настаўнік пачынаў граць там, надуцца, біць у бубен, яны ўжо пачыналі танчыць там. І
і атрымлівалі за гэта там пернікі, розную іншую пачёстку. Ну і проста, каб ужо менш пра гэта казаць, пра гэту Смаргонскую акадэмію, зазначу толькі, што гістарычныя дакументы сведчаць, што не толькі па Вялікім княстве і Польшчы хадзілі павадыры са сваімі медзведзямі са Смаргоні, яны даходзілі да Швецыі, Францыі, Італіі. Вот забаўлялі на гэтых кірмашах, на святах публіку. Вот медзведзі паказвалі, як там спрачаюцца суседзі, і калоць дровы ўмелі там, і насіць з крыніцы ваду. Вот і цалавацца там паказвалі, як закаханыя цалуюцца, як суседзі сварацца, а потым ужо ўвосень вярталіся ў Смаргонь. Вот такую экскурсію наладзіў муж для Францыскі Урсулі. Ну і кажа, ты хочаш, мы такі тэатр наладзім у нас і ў Нясвіжы. Ну, але Францыска Урсуля адмовілася. Ёй заўсёды было шкада гэтых медзведзяў, калі ўсё гэта паказвалі. На заўсёды прыходзіла з нейкімі пачёсткамі туды, там з нейкімі яблыкамі, пернікамі для медзведзяў, і згадвала, як калісьці яе бацька взяў на паляванне, як ёй было шкада, калі там гэтыя качкі, якія так прыгожа толькі што ліцелі, падстрэленыя падалі вот каменем там да ног паляўнічых, і сабакі іх прыносілі. І Францыска Урсуля тады мужу адказала, што да, я хачу, каб у нас быў тэатр, але іншы тэатр. Каб там гралі не медзведзі, а людзі, і каб вот у Нясвіжы былі не толькі такія бясконцыя застоліцы, баляванні шляхецкія, там ці выезды на паляванне, але і спектаклі тэатральныя. Ну і гэта вот ідэя ёй авалодала, і яна пачала мэтанакіравана ісці да яе ажыццяўлення. Яна шукала, знаходзіла сялянскіх дзяцей таленавітых. Хтосьці на скрыпачцы ўмеў граць, хтосьці на дудачцы, хтосьці добра співаў. Іх запрашалі ў замак, пачыналі вучыць. І так вот паступова ствараўся аркестр. З Нямеччыны запрасілі кіраўніка да гэтага аркестра. Кажам, вот калі прыйшлі тыя калядоўшчыкі на каляды, гэта таксама было адкрыццё, таксама такі элемент тэатра быў, таму што ў Чартарыску такого не было там на Ўкраіне, на Валыні. І гэтых калядоўшчыкаў, ну самых там таленавітых з іх таксама потым пакідалі у замку, навучалі. Вот так паступова стварыўся вялікі аркестр. У Нясвіжы там 40 было музыкаў, якія гралі не толькі там на народных інструментах, там і віолончэль была, і валторна. Вось. І Францыска Урсуля вот рыхтавалася да, ну вот вернемся туды, можа быць, яшчэ. Ну давайте тут спынімся. Ну спынімся тут. Яна рыхтавалася ператварыць Нясвіж у такую сапраўды тэатральны горад, тэатральную сталіцу, нават вялікае княства, якая магла б канкурываць з польскай сталіцай Варшавай, бо варшаўскія тэатры яе вот вазіў бацька не раз, яны вельмі натхнялі. Ну і першы спектакль мы тут бачым ужо Нясвіжскі тэатр, але першы спектакль, яшчэ не было тэатральнай залы такой прыгожай, урачыстай. Першы спектакль увогуле яна наладзіла ў дзень імянінаў свайго рыбанькі каля возера, вот, пад сонечным небам там, і знатныя госці, святары там сядзелі проста на крэслах, канапах расстаўленых, а многія шляхцічы проста стаялі. Ставілі тады камедыю пра каханне, напісаную Францыскай Урсуляй. І вот дзейнымі асобамі на сцэне былі пастушкі і пастухі. Захавалася апісанне гэтага спектакля. Вось, пастушкі і пастухі, такая ідылія была, арлекіна і старажытныя багі.
И роли выконывали акторы-селяне и две девчинки. Это были дочки Теофиля и Каролина. Вот. Увогуле Франциска Урсуля вельми шмат разоў цяжарыла, нараджала часам нежывых дзетак, часам яны вельмі хутка паміралі. Гэта было такім горам для яе і на тых, хто нараджаліся і хоць трошкі жылі, от як там Мікалай адзін быў сынок, ён пражыў там некалькі тыдняў, але наімкнулася, каб яны былі ахрышчаныя, там і ім нават прысвячала такія развітальныя вершы. Ну, але вот да гэтага спектакля всё-таки вот адзін сынок, будучы пані каханку славуты, і вот две дачкі Тэафілія і Караліна дажылі да сталасці, і Тэафілія і Караліна сталі акторкамі гэтага тэатра. Вось. І тады в этом спектаклі гучалі там прысвечаныя імянінніку, таксама напісаныя Францыскай Урсуляй, і вершы, і прыпевкі, і загадкі, і на ў гэтым жанры працавала. І што цікава, што вот тыя, хто граў ролі простых людзей, яны гаварылі па-простаму таксама па-беларуску. І вот праз некалькі гадоў у Нясвіжы ўжо было тры тэатральныя залы. А значыць, адна ў замку, адна пры замку на бастыёне і адна ў гарадскім палацы. Вот гэта зала была ў гарадскім палацы, Нясвіжскім палацы Радзівілаў. І можна ўявіць зноў, як прыехаў чарговы раз з Вільні муж, сустрэла яго Франціска Урсуля і кажа, што вот добра, што ты паспеў, у нас завершаецца ўжо падрыхтоўка да такой сапраўднай прэм'еры. Это быў 1746 год, з якога вот як бы, ну, лічыцца, што сапраўднае тэатральнае жыццё пачалося у Нясвіжы. Ну, а ён ужо як бы муж ёй мог сказаць, што да, мы ведаем, мы ўжо ў Вільні чулі пра гэта, і там гавораць у Вільні, што ты першая жанчына, якая ў дзяржаве піша творы для тэатра. Это сапраўды, яна была першая драматургіня у вялікім княстве літоўскім і перакладала яна таксама Вальтера, Мальера, і гэтыя спектаклі вот потым ставіліся, ну, раней, чым у Вільні, у Варшаве нават, так? Вось. Ну і вот можна сабе ўявіць яшчэ такую цікавую сцэну. А вот гэтай будучай пані каханку, іх сын. Ну, ён такі неслух быў, гэтай кароль Станіслав. Яны маглі гаварыць пра будучую прэм'еру «Рыбанька» з Францыскай Урсуляй. І ён мог спытаць, а што это за страляніна там з парка, што там такое? А яна магла яму адказаць, што гэта ж сынуля наш чытаць вучыцца, як чытаць. А ён не хацеў вучыцца чытаць. І тады сама Франціска Урсуля прыдумала, што мішэні рабілі з літар, так? З літар рабілі мішэні. Страляць ён любіў, чытаць не хацеў. І вот гувернёр гэтай, настаўнік гэтай мішэні развесіць, і гэтай палец, а настаўнік крычыць, гэта А, гэта Б там. І вот так вот ён, як сведчыць дакументы, навучыўся чытаць. Ну і можна сабе ўявіць, што гэты іх сынуля, вось, якому тады было гадоў 12, па-моему, вот у год прэм'еры, што ён мог ужо тады заявіць, што ён хоча, вот як некаторыя з яго продкаў, там катацца на медведзях, і не толькі ўзімку, але і ўлетку. Вот. Ну, але вот вернемся зноў да тэатра. Як гэта ўсё адбылося? Вот это вот тэатральная зала. Ну, вот там мы бачым сцэну узбуйнёную, так? Вот. І вот гэта агульная зала. Значыць, там 50, эту залу асвятляла 50
50 ліхтароў. Так, 50 ліхтароў, некалькі сотняў гледачоў яна змяшчала. Ну, гэта было там шляхта навакольная. Вось, там і святары былі. Вот, я думаю, што такія і мяшчане таксама, а не свіскія. Ну і вся эта машинерия театральная у Несвижи могла створать на сцене дождь, навальницу, маланки гремели и блискали навод. Вот, снег мог пойти, менялись декорации. Ну, это сапраўдным таким цудом здавалося для гэтых гледачоў тагачасных. Ну і вялікі поспех мела гэтая прэм'ера. І потым вот пасля 1746 года, можаце запомніць гэтую дату, тэатральнае жыццё просто квітнела ў Нясвіжы. Вось, ставіліся новыя прэм'еры. Перш чым увогуле пра творчую спадчыну Францыскі Урсуры пагаварыць, я вот уявіў, калі рыхтаваўся да нашай лекцыі, пра тое, што ёй мог прысніцца пасля прэм'еры такі незвычайны сон. Яна магла убачыць зноў за такую тэатральную залу, толькі з нейкімі іншымі свяцільнямі, дзе гарэлі не свечы, ну ці свечы, але недзе нейкія незвычайныя свечы, дзе таксама машыны дапамагалі мяняць дэкарацыі, і таксама мог з'явіцца, як у яе нясвіжскім тэатры, на сцэне то багаты палац, то бераг рэчкі, то лес там, альбо неба пад блакітным небам, то дождзік мог пайсці там. І на сцэне ў гэтым сне маглі з'явіцца яе героі, і гледачы маглі встаць, потам пляскаць. Ну і можна сказаць, што сон Францыскі Урсулі, як і ўвогуле марыя жыцця пра тэатр, збыўся, таму што яе пасля яе такого даволі ранняга сыходу з жыцця, яе творы выдаваліся, перавыдаваліся, ставіліся на розных сцэнах у некалькіх краінах яе п'есы, а ў 2012 годзе галоўны рэжысёр Купалаўскага тэатра Мікалай Пінігін паставіў п'есу. Глядзіце, гэта ілюстрацыі прыжыццёвыя да пастановак Францыскі Урсулі. Гэта шчаслівае няшчасце. Да? У цэнтры мы бачым вот этого быка, які выкрадае Европу. Так? Вось. Гэта в сярэдзіне 18 стагоддзя прыдворны мастак Міхал Жуковскі зрабіў такія ілюстрацыі. Вот наступная ілюстрацыя, гэта «Дасціпнае каханне». Таксама вот п'еса Францыскі Урсулі. І яшчэ адна будзе «Каханне зацікаўленых суддзя». Вось. А цяпер давайте пагаворым коротко, таму што мы всё-таки тут больш цікавімся жыццёвым шляхам, такімі всімі акалічнасцямі творчымі, а тут пагаворым коротко пра творчую спадчыну у ацэнцы, ну, тэатразнаўцаў, літаратуразнаўцаў. Вось. І, значыць, Францыска Урсуля пісала вершы. Я ўжо пра гэта гаварыў. Пачала з такіх вершаваных віншаванняў свайму мужу, і у яе каля 100 таких поэтичных творов засталося от 4 до 150 радков. Это такие литературные творы эпохи барокко, раннее осветництво, ну, может быть, яны сучасного
А чытача так не вельмі ўразіць, яны належаць свайму часу. Ну і таксама яна працавала, ну, ці стварала ў эпісталярным жанры, пакінула больш чым 1500 лістоў, і сярод іх самыя такія, ну, літаратурна значныя, гэта паэтычныя лісты да князя Міхала, Казіміра Рыбанькі, вот што пішуць сучасныя даследчыкі Францыскі Урсулі, што гэтыя лісты, прасякнутыя пачуццём тугі ў расстанні, нясуць на сабе моцную адзнаку гарачага суб'ектыўнага пачуцця. Там гучаць матывы вечнай вернасці, прызнання кахання найдаражэйшай каштоўнасцю, бязмежная туга і страта цікавасці да жыцця ў расстанні з каханнем. Я вам казаў, што шмат разоў цяжарыла Францыска Урсуля. Сем дзетак нарадзіла яна ўсё-ткі. Вот, трое з іх дасягнулі толькі паўналецця. І вот адзін з гэтых твораў вершаваных, гэта аплакванне сыночка Мікалая. Вот. Нарадзіўся ў траўні, ён памёр у чэрвені. І яна такі верш напісала, дзе сыночка параўноўвае з майскай кветкай. Вот. Працавала яна ў жанры, што цікава, ў жанры энігматычным, гэта значыць загадкі пісала. Вось. Ну і яна пісала вот пасля гэтага прэм'ернага года 1746, пісала па 2-3 п'есы ў год. Вот. І на гэтых трох сцэнах у Нясвіжы яны ставіліся, і яшчэ была сцэна ў Альбе, это таксама маёнтак. А вось Радзівілаў. Ну і крыху пра змест твораў Францыскі Радзівіла, Францыскі Урсулі. Ну вот, напрыклад, камедыя «Каханне, зацікаўлены суддзя». Там гісторыя кахання, антычная вот эта гісторыя кахання Парыса і чароўнай Лены. Гэта падзеі Траянскай вайны, так? Вось. Ну, яшчэ, скажам, вот трагедыя такая была, «Золата в агні» у Францыскі Урсулі. Там камедыя, тут трагедыя. Сюжэт быў взяты з навелы «Джыванні Бакаччо». Это гісторыя маркіза, які ажаніўся з беднай дзяўчынай. І вот потым я жорстка выпрабоўваў на вернасць. Вот высвятляў, усё-ткі пагналася яна за багаццем. Вот калі пайшла за яго замуж, ці кіравалася каханнем. Ну і вот, скажам, яшчэ адна камедыя «Забавы фартуны». Вось. Гэта запазычаны сюжэт з гісторыі Геродота. Ну, як я ўжо гаварыў, Мальера і Вальтэра ставілі. Вось. І 15 драматургічных твораў напісала Францыска Урсуля. Вот, працавала ў паэзіі, у прозе, у эпісталярным жанры, стварала гэтыя вот загадкі. Ну і яшчэ яна напісала лібрэта для двух опер. І калі казаць пра яе засваенне спадчыны цяпер, то ў 2003 годзе у выдавецтве «Кнігазбор» беларускім выйшаў такі важкі вішнёвы том выбраных твораў Францыскі Урсулі. Іх перакладалі Андрей Хаданович, вядомый вам, напэўна, Лявон Баршчэўскі, вот Наталья Русецкая, Наталья Грдвенка, іншыя вядомыя літаратары і перакладчыкі. Так што Францыска Урсуля вот застаецца з намі і цяпер. Ну і я спадзяюся, што калі адродзіць сваё жыццё Купалаўскі тэатр, то будзе адноўлена і вот
выкрадання Европы, альбо татар французский Урсуль Радзівіл, як называется гэта постановка, якая вот моим явлением могла так присниться у сне французский Урсуле пасля яе прэм'еры. Ну і цяпер наша другая гераіня, лёс якой таксама звязаны з лёсам французскай Урсулі. Ну гэта ўжо сучасны партрэт, на жаль, аўтэнтычных такіх.